Так, вось, дарэчы, блогер Шэры Кот пытае: так што з КР? Якія карысныя для простых беларусаў праекты ён прыняў за 5 год? Чаму арганізатары выбараў у КР не згаджаюцца рабіць гэта на незалежных і надзейных платформах, такіх як эстонская iVoting? Не ведаю нічога пра незалежныя Я таксама. таму я тут нават проста адразу адразу скажу, што нічога не ведаю. Пра Божа, што карыснага, яшчэ раз, каардынацыйная рада гэта не офіс Святланы Ціханаўскай, які працуе, усе разам сабраліся і ўсе працуюць, ну тыпу разам, ёсць галоўны і ўсе за гэтым галоўным пірдоляць. Не, такога няма, ёсць тыпу межвідавая барацьба літаральна. Я магу сказаць пра тое, што наступ зрабіў карыснага. Наступ доўга адзін на адзін сам сабой змагаліся з усёй польскай бюракратыяй літаральна, калі прымаліся папраўкі заканадаўства аб іншаземцах. Я писала огромный анализ по кожным пункте, что изменяется, что там что застаецца. Я ходила до депутатаў польскіх, я писала у міністэрствы, я писала у кураторыумы, я знаходзіла, дзе робяць пацвярджэнне, дзе не робяць. Ну не толькі я уже так на сабе ўсё, не, там как бы вялікая колькасць людзей, вялікая колькасць ліку моладзевых арганізацый, якія ў Польшчы знаходзяцца, гэтым усім займаліся. Як бы відавочна, што у нас не атрымалася адкаціць усё, але ну тыпу некаторыя рэчы мы упісалі, такія, якія можа падаваліся б некаму дыскрымінацыйнымі, хто іншымі пашпартамі валодае, акрамя беларускіх, напрыклад, у адміністратыўнае акрамя законапраекта звычайна ідзе яшчэ дакумент, які апісвае то, як гэты законы мусяць прымацца. Вось разам з гэтым законапраектам аб іншаземцах у гэты адміністратыўна-выканаўчы частку гэтага законапраекту ўнеслі, што грамадзяны краін, краіны якіх выйшлі з пагаднення аб двухбаковым прызнанне дакументаў, як бы для іх все застаецца па-старому, тыпу яны там прэферэнцыямі карыстаюцца. А якія яшчэ краіны, акрамя Беларусі, напрыклад, выйшлі з гэтага двухбаковага пагаднення з Польшчай? Я вам скажу, ніякай. І вось гэта як бы абзац тэксту, ён там мне каштаваў году бескаштоўны, году працы, за якую мне відавочна ніхто не плаціў. Не толькі адной мне, яшчэ тыпу камандзе з 5-8, напэўна, до 8 чалавек гэтым усім займаліся, акрамя фракцыі моладзевы наступ. Мне падаецца, ну, канешне, тыпу, гэта можна сказаць там для простых гэта беларусаў, для непростых гэта беларусаў, але ну для беларусаў гэта было відавочна зроблена. Мы там насіліся з тым, што там калі рэзка змяніліся гэтыя правілы, толькі дзякуючы проста бамбленню міністэрства замежных справаў Польшчы у Беларусі зрабілі для тых студэнтаў, якія хацелі атрымаць польскія візы, для іх зрабілі тыдзень, каб яны маглі прыходзіць і падаваць дакументы без запісу, таму што на запіс немагчыма было ўжо падацца. Ну, карацей, тыпу, так, гэта можа вельмі мелкія рэчы, але ну, для звычайных простых беларусаў наступ рабіў шмат. За астатніх я не хачу гаварыць. А што вось зрабіла, ведаю, блок воля для звычайных беларусаў? Патрапалі нервы Лізы Пракопчык, ну, і за тое дзякуй. Я, шчыра кажучы, не вельмі ухваляю гэтую рыторыку пра простых беларусаў. Ніколі не ясна, што гэта за простыя беларусы такія. Так, Шэры Кут дадае, відаць, да папярэдняга пытання свайго, піша: маю на ўвазе тое, што прыходзіцца бачыць палітыку дзеля палітыкаў. Такія пытанні, якія не цікавы і не карысны нікому, акрамя фэйсбучнай бурбалкі, грамадзянскіх актывістаў і самой КР. Стыдно і больно. Я Фейсбук не читаю, тому я не ведаю, ці наколькі моя дзейнасць упісваецца ў фэйсбучную бурбалку.
Ну і яшчэ раз, калі мы разважаем з пункту гледжання нейкіх простых беларусаў, якія тыпу існуюць, напэўна. Ну, я думаю, што простыя беларусы гэта вельмі ўсё ж такі розныя беларусы. І мае простыя беларусы ад вашых простых беларусаў, паважаны шэры кот, могуць адрознівацца кардынальна. Таму калі вам не падабаецца нешта і нехта ў каардынацыйнай радзе, то трэба знайсці таго, хто падабаецца. Калі не можаце знайсці таго, хто падабаецца, ці не падабаецца каардынацыйная рада персе, то ну трэба прыдумаць яшчэ нешта і можа ўжо не так шмат увагі звяртаць на тое, што там нейкія дахадзягі у фейсбуку пішуць.